Вы на канале «Свобода Премиум». З вами Алексей Знаткевич і наш сённяшні гость, прафесор гісторыі Дэвід Марплс, спецыяліст у пытаннях Беларусі, Украіны і Расеі, аўтар некалькіх кніг. Ён працуе ва ўніверсітэце Альберты ў канадскім Эдмонтоне. Доктор Марплс, вялікі дзякуй, што знайшлі час для размовы. Дзякуй вам. There's currently an official presidential elections campaign in Belarus. Цяпер у Беларусі афіцыйна праходзіць прэзідэнцкая кампанія. Якой бы несвабоднай і несправядлівай яна не была, ці лічыце вы, што ў некаторых заходніх палітыкаў будзе спакуса ў выніку пачаць нейкую перазагрузку стасункаў з уладамі ў Беларусі? Я думаю, што гэта малаверагодна. Калі вы кажаце слова «заходні», яно тычыцца шмат такіх краін. У Паўночнай Амерыцы я не бачу нікога з такім падыходам на гэты час. Мы размаўляем яшчэ да таго, як адміністрацыя Трампа фактычна пачне свой тэрмін. Але я не думаю, што Канада ці цяперашняя амерыканская адміністрацыя памяняюць свае пазіцыі. З пункту гледжання Еўропы, я думаю, што ў вас даволі разнастайны набор, дзе ёсць такія краіны, як Вугоршчына, зусім непрадказальныя. Але я думаю, што людзі пераважна ўсё яшчэ ў шоку ад таго, што адбываецца ў Беларусі, і атрымліваюць інфармацыю пра гэта. Яны добра разумеюць, што адбываецца. За межамі Беларусі і даволі моцная прысутнасць дыяспары, інтэлігенцыі, арганізацый, якія даволі нядрэнна працуюць у сэнсе інфармавання грамадскай думкі і паказу таго, якая сітуацыя ўнутры краіны. Лепш не стала. Я маю на ўвазе, што не было прыкметных паляпшэнняў. У той час, як мы размаўляем, людзей па-ранейшаму арыштоўваюць за вельмі дробныя злачынствы, а свабоды ўнутры краіны няма. Апазіцыйных партый няма. Так што гэта не сапраўдныя выбары, гэта фальшывыя выбары. Вы згадалі адміністрацыю Трампа. Падчас папярэдняй адміністрацыі Трампа былі нейкія спробы выцягнуць Беларусь з расійскай сферы ўплыву. Дзяржсакратар ЗША Майк Пампео наведаў Менск, і было нават абвешчана, што Беларусь купіць нафту ў ЗША. Як вы лічыце? Ці магчыма, што такая палітыка ў той ці іншай форме будзе праводзіцца нават у цяперашняй палітычнай сітуацыі? Цяжка сказаць. Я маю на ўвазе, што ўсё будзе вельмі непрадказальна. Я б не хацеў прадказваць, што будзе з Трампам. Я маю на ўвазе, што многае залежыць ад яго стаўлення да Расеі і да Пуціна, бо з гэтага фактычна вынікаюць падыходы да Беларусі, Украіны і іншых краін навокал. Я не магу дакладна сказаць, але не думаю, што ў доўгатэрміновай перспектыве паміж Злучанымі Штатамі і Беларусю існуюць вельмі моцныя эканамічныя сувязі. Я маю на ўвазе, што Злучаныя Штаты не маюць вялікай патрэбы гандляваць Беларусю, а Беларусь не мае вялікай патрэбы гандляваць з ЗША. Гэта не ключавыя партнеры. Праблема ў тым, што Злучаныя Штаты для Беларусі доўгі час маляваліся як варожая дзяржава і вядучая сіла НАТО. І гэта таксама вялікае пытанне. Вядома, ці будзе НАТО такім жа пасля таго, як адміністрацыя Трампа прыйдзе да ўлады, улічваючы ягонае стаўленне да альянсу ў першы тэрмін на пасадзе. На вашу думку, ці працягнецца пры новай адміністрацыі стратэгічны дыялог паміж ЗША і беларускімі дэмакратычнымі сіламі? Думаю, што так, бо ў гэтым пытанні ініцыятыву мае не прэзідэнт і вырашае не прэзідэнт. Гэта тое, што працягваецца. І я сапраўды думаю, што гэта падтрымлівае большасць людзей у Кангрэсе, хто б яго не кантраляваў. Цяпер выглядае, што перавагу будзе мець рэспубліканская партыя. Але нават калі гэта рэспубліканская партыя, яны былі цвёрдымі прыхільнікамі Беларусі, і я не думаю, што гэта зменіцца, незалежна ад таго, што прэзідэнтам будзе Трамп. Рэч хутчэй у тым, што прэзідэнт робіць такія грандыёзныя жэсты менавіта ў адрас Расеі. Так што я не бачу, каб гэта змянілася. Думаю, супрацоўніцтва будзе працягвацца. Прадстаўнікі офісу Ціханаўскай кажуць, што наконт Беларусі ў ЗША існуе моцны двухпартыйны кансэнсус. Вы згодны з такой ацэнкай?
Так, я думаю, што гэта існуе ўжо нейкі час. Ёсць шэраг кангрэсменаў, шэраг сенатараў, якія ў мінулым вельмі падтрымлівалі Беларусь. І я думаю, што гэта будзе працягвацца. Гэта не мяняецца за адну ноч. Ёсць доўгатэрміновая падтрымка. Я маю на ўвазе, што была сітуацыя зусім нядаўна, калі шэраг людзей фактычна атаясамліваў Беларусь, афіцыйную Беларусь, з Расеяй. Беларусь размяшчае расейскіх вайскоўцаў, аказвае ім медычную дапамогу, існуе пагроза новага ўварвання ва ўкраіну з беларускай тэрыторыі, але я думаю, што існуе разуменне, не Беларусь гэта кантралюе. Беларускае войска не ўдзельнічае ў гэтай вайне, верагодна, таму, што большасць беларусаў супраць. Не таму, што Лукашенка абавязкова супраць, а таму, што пераважная большасць людзей у Беларусі не хоча ваяваць супраць Украіны. І я думаю, што гэта было зразумела на працягу некаторага часу. Гэта не зменіцца. Якія вам бачацца найбольш рэалістычныя сцэнары вайны ва ўкраіне ў наступным годзе з прыходам новай адміністрацыі ў ЗША? Гэта добрае пытанне. Я спадзяваўся, што вы яго не задасцё. Думаю, цяпер больш імаверна, што новая адміністрацыя будзе вельмі моцна падштурхоўваць Украіну да нейкіх пагадненняў з Расеяй. Мы дакладна не ведаем, якімі будуць гэтыя умовы, але варта паглядзець на людзей, якіх прызначае Трамп, такіх як Марко Рубіо ды іншыя. Гэта людзі, якія насамрэч не вельмі верылі ў шансы Украіны выйграць вайну ці выціснуць Расею з украінскай тэрыторыі. Таму я думаю, што можна чакаць спробы дасягнуць нейкай сітуацыі перамір'я, калі ўкраіне будзе прапанавана аддаць тэрыторыі. Я не ўпэўнены, што ўкраіна гэта зробіць. Я не думаю, што Зеленскі хацеў бы гэтага. Такім чынам, можа быць перыяд, калі ідуць доўгія перамовы, але баявыя дзеі не працягваюцца. І калі гэта адбудзецца, то ўкраіна будзе моцна залежыць ад дапамогі з боку іншых краін, акрамя Злучаных Штатаў, у прыватнасці Вялікая Брытанія, таксама Нямецчыны і іншых краінаў развязу. Я думаю, што гэта адзіны спосаб, якім Украіна можа працягваць ваяваць. Так што я не думаю, што гэта цяпер выглядае вельмі добра, шчыра кажучы. Я маю на ўвазе, што Украіну сапраўды адціснулі на Донбасе. За апошнія некалькі месяцаў яны страцілі больш тэрыторыі, чым за мінулы год. І я не бачу, чым гэта сапраўды скончыцца. Але тое, што мне падаецца цікавым і праблематычным момантам, гэта ўступленне Паўночнай Карэі ў гэтую вайну. Гэта пашырае яе. Патэнцыйна яе абвастрае, а таксама адкрывае магчымасць для іншых сілаў, якія цяпер больш адкрыта пагаджаюцца далучыцца да ўкраінскага боку. Гаворка не пра чальцоў НАТО, але, магчыма, пра войскі з іншых рэгіёнаў, або нават пра наймітаў, якія пойдуць ва ўкраіну пад адпраўданнем, што Паўночная Карэя ўжо далучылася, як мяркуецца, са згоды Кітаю, бо КНДР звычайна мала што робіць без такой згоды. І таму вайна крыху адкрылася, але я думаю, што сам Трамп абавязкова паспрабуе пакончыць з гэтым. Usually do much without that. And therefore the war has opened up a little. But I think Trump himself will try to end it, for sure. Вы сказалі, што ўкраіне давядзецца больш абапірацца на Брытанію, на краіны развязу, такія як Нямецчына. Але ці лічыце вы, што яны сапраўды могуць замяніць для Ўкраіны Злучаныя Штаты ў сэнсе вайсковай падтрымкі, у сэнсе паставак зброі? Well, not right now. At the moment, something like 80% of the aid. Ну, не зараз. На гэты момант прыкладна 80% дапамогі ўкраіне паступае з ЗША. Злучаныя Штаты маюць самую перадавую зброю, але мала што можа перашкодзіць гэтым краінам імпартаваць амерыканскую зброю і потым рээкспартаваць яе ва ўкраіну. Такая магчымасць сапраўды была. Шмат зброі, якая паступае ва ўкраіну, паходзіць не наўпрост са Злучаных Штатаў, а з еўрапейскіх краінаў. Я думаю, што ў гэтых краінах таксама яшчэ ёсць запасы некаторай зброі, якую можна выкарыстоўваць ва ўкраіне. Пытанне ў тым, ці сапраўды такія людзі, як канцлер Нямецчыны Шольц, ці, скажам, лідары Вялікай Брытаніі, Францыі, Гішпаніі, іншых буйных краін гатовыя дапамагчы ўкраіне. Думаю, што да гэтага гатовыя краіны вакол Украіны, краіны Балты, Польшчы, гэтак далей. У іх інтарэс падтрымліваць Украіну. Я маю на ўвазе, што яны самі вельмі заклапочаныя тым, што будзе, калі Украіна разваліцца. Цяпер яны на лініі прамога агню. Я думаю, што яны будуць працягваць дапамагаць. Аднак няма ніякіх сумненняў у тым, што агульная колькасць зброі, якая паступае ва ўкраіну, у доўгатэрміновай будучыні сапраўды будзе зніжацца, а не павялічвацца.
Александр Лукашенко хоча мець нейкую ролю ў магчымых мірных перамовах па ўкраіне. Як вы думаеце, ці ёсць шанец, што ён атрымае нейкае месца за сталом перамоваў, калі яны ўсё ж адбудуцца? Well, in the past, he's managed to do that. I mean, he was the one who brought about the Minsk Accords. У мінулым яму гэта ўдавалася. Я маю на ўвазе, што менавіта ён паспрыяў менскім пагадненням у 14 і 15 годах. Здаецца, ён нават умяшаўся ў эпізод з Прыгожыным у чэрвені мінулага году, калі гэта скончылася тым, што падраздзяленне вагнераўцаў увайшло ў Беларусь і заставалася там нейкі кароткі час. Ніводнае з ягоных умяшанняў у канчатковым выніку не прынесла поспеху. Я думаю, што для яго ўжо няма нейкай ролі. Маю на ўвазе, што ён вельмі ізаляваны ў сучасным свеце. Ён моцна залежыць ад Расіі. Ён не прызнаны шырока як прэзідэнт Беларусі. Ён змяніў канстытуцыю і рабіў самыя розныя рэчы, каб паспрабаваць зрабіць сябе легітымным ці хаця б больш заўважным. Сапраўды, я думаю, што ў ягоных інтарэсах паспрабаваць зноў стаць міратворцам. Гэта ў пэўным сэнсе вельмі ілжывая роля, бо ён цесна звязаны з адміністрацыяй Пуціна. Без расейскай падтрымкі ён далёка не зойдзе. І калі ён прыдумае ў якасці пасярэдніка нешта такое, з чым не пагодзіцца Расія, гэта вельмі ускладніць яму жыццё ў будучыні, бо ён страціць шмат дапамогі, шмат вайсковай падтрымкі і гэтак далей. І не варта забываць, што на баку Украіны ваюе беларускі полк, і гэта таксама фактар, што гэтыя людзі збіраюцца. Я маю на ўвазе, што для яго важна, каб полк Каліноўскага потым не ваяваў у Беларусі, у Менску, не перайшоў мяжу. Так што я думаю, што Лукашенко даўно ўжо улічвае ўсе гэтыя фактары, калі спрабуе выступаць у нейкай ролі міратворца ва ўкраіне. Ягонае становішча няўстойлівае, і калідор магчымасцяў нешта зрабіць для яго вельмі вузкі, але тым не менш ён трымаецца. Але вы тут гаворыце пра матывацыю Лукашэнкі і пра ягоныя ідэі. Як вы думаеце, ці будзе нейкая матывацыя і стымулы для заходніх палітыкаў дазволіць яму ўдзельнічаць у такіх перамовах і, магчыма, даць яму нейкую ролю ў гэтым мірным урэгуляванні? Well, in theory, there shouldn't be any role for Lukashenko. I mean, У тэорыі для Лукашэнкі тут не павінна быць ніякай ролі. Я маю на ўвазе, што ён міжнародны ізгой. Ён учыніў злачынствы, за якія ў большасці краін ён трапіў бы ў турму. Ён ладзіў забойствы, катаванні. Я ведаю, напрыклад, што Вялікая Брытанія цяпер не пагадзілася б весці нейкі дыялог з Лукашэнкам. Я быў бы здзіўлены, калі б гэта таксама не было пазіцыяй большасці краінаў развязу. Так што з іх гледзяшча гэтага не трэба. Большасць з іх лічаць Лукашэнку расійскай марыянеткай, чалавекам, які проста выконвае загады Пуціна. Так што сапраўднай патрэбы няма. Гэта нелягічны пасярэднік. Я маю на ўвазе, што на такую ролю маглі б прэтэндаваць, напрыклад, Турэччына, Паўднёвая Афрыка ці Бразылія, краіны, якія не ўдзельнічаюць у вайне і не выказваюць падтрымкі ніводнаму з бакоў. Выглядае, што гэтыя ўмовы выключаюць з ролі пасярэдніка Кітай, які быў бы яшчэ адной лягічнай кандыдатурай, але названыя раней краіны былі б лягічнымі варыянтамі для пасярэдніцтва і для дасягнення некага прымірэнчага пагаднення. А для Лукашэнкі гэта роля малаімаверная. Раней вы казалі, што для заходніх краін санкцыі, напэўна, адзіны інструмент барацьбы з рэжымам Лукашэнкі. Ці бачыце вы нейкія пазітыўныя вынікі санкцыяў? І як вы лічыце, ці правільна выкарыстоўваецца гэты інструмент? Yeah, and I think the problem here is the Russian backing. If Russia buys Так, я такое казаў. Я думаю, што праблема тут у расійскай падтрымцы. Калі Расія купляе рэсурсы, якіх Захад не возьме, гэта сапраўды мяняе сітуацыю. Гэта проста азначае, што атрымальнікам экспарту з Беларусі з'яўляецца Расія, а не ў развяз і ўвогуле Захад. Мы ведаем, што Беларусь мае абмежаваную колькасць каштоўнага экспарту, але гэты экспарт вельмі важны для Беларусі, у прыватнасці калій, станкі і падобныя рэчы, якія Захад мог бы купіць у нармальных умовах. Так што масавага ўплыву на Беларусь санкцыі не зробяць. Тэарэтычна яны б мелі большы эфект для Расіі, але нават там, калі Кітай кампенсуе розніцу, яны не вельмі эфектыўныя.
Я сказаў у ранейшым інтэрв'ю, што яны былі галоўным інструментам, але таксама думаю, што вельмі важны фактар гэта інфармацыя, калі больш інфармацыі стане даступна для беларусаў. Я маю на ўвазе, што цяпер яны проста заваленыя расійскімі СМІ, расійскай прапагандай, і гэта ўсё, што яны атрымліваюць. І вы бачыце, што гэта адлюстравана ў апытаннях Chatham House і іншых крыніцах, напрыклад, у апытаннях Вардамацкага, што на погляды беларусаў уплывае расійскі кантроль над СМІ. І я думаю, што гэта тое, на што Захад мог бы арыентавацца крыху больш. Я маю на ўвазе, што ваша арганізацыя «Радыё Свабода» існавала ў часы халоднай вайны, каб даваць інфармацыю ва ўмовах Савецкага Саюзу. Падобная сітуацыя і сёння. І насамрэч, у некай ступені, і цяпер гэта яшчэ больш рэпрэсіўна, чым было пры Савецкім Саюзе. Думаю, што гэта таксама важная рэч, на якой трэба засяродзіцца. Вы кажаце пра санкцыі ў сэнсе эканамічных абмежаванняў, але ёсць і некаторыя абмежаванні ў дачыненні да беларускіх грамадзян, напрыклад, забарона на ўезд і гэтак далей. І ў гэтым пляне супраць беларусаў санкцыі часам аднолькавыя з абмежаваннямі для грамадзян Расіі, часам не. Ці лічыце вы такія санкцыі плённымі, калі беларусы маюць абмежаванні на выезд за межы Беларусі ў краіны Еўразвязу? I think they ought to be more targeted specifically. Я думаю, што такія санкцыі павінны быць больш накіраваныя менавіта на канкрэтных асобаў, асобных дзеячоў, якія, як вядома, учынілі злачынствы, на якіх хто звязаны з самым рэжымам. Для мяне цалкам разумна ўводзіць такія санкцыі. Але калі гэта азначае, што беларускія грамадзяне альбо не могуць свабодна падарожнічаць, альбо калі яны знаходзяцца ў іншай краіне, вы бачыце дыскрымінацыю ў дачыненні да іх проста па пашпартнай прыкмеце, дык я лічу, што гэта недапушчальна. Такое сапраўды адбываецца, але такога не павінна быць. І я бачыў шмат прыкладаў у Літве, Польшчы і іншых месцах у Еўропе, дзе проста наяўнасці пашпарта ці нумарнога знака аўтамабіля дастаткова, каб абмежаваць тое, што могуць рабіць беларусы. Цяпер існуюць фактычна дзве Беларусі. Ёсць афіцыйныя, ёсць неафіцыйныя. Я лічу, што важна, каб санкцыі былі скіраваныя на афіцыйную Беларусь. Еўрапейцы павінны прызнаць, што вялікая колькасць беларусаў не падтрымлівае рэжым, які кіруе ў Менску. Яны не падтрымліваюць рэжым з 2020 году, і большасць з іх галасавалі супраць рэжыму на тых выбарах. They haven't since 2020, and most of them voted against it in the election. Як вы лічыце, ці будуецца цяпер у Еўропе новая жалезная заслона? It's getting towards that way. Справы ідуць па гэтым шляху. Гэта крыху вузейшая жалезная заслона, чым была ў 91-м ці ў 89-м гадах, але тым не менш ствараецца сітуацыя, калі межы НАТО сапраўды ператвараецца ў межы Захаду. Расія ніколі не гаворыць пра ўварванне ва Ўкраіну. Яна гаворыць толькі пра пашырэнне НАТО і пра пагрозу ўласным межам. Такім чынам, гэта азначае, што любы рэгіён, які знаходзіцца пад уплывам Расіі, павінен лічыць, што НАТО і Захад варожыя сілы. У той жа час, насамрэч, уплыў НАТО ў сэнсе ваеннага ўдзелу адносна невялікі ў параўнанні з мінулым. Ён абмежаваўся войнамі ў былой Югаславіі і некаторымі інцыдэнтамі ў Паўночнай Афрыцы, у Лібіі і ў падобных месцах. Але я думаю, што ніколі не было нейкай рэальнай пагрозы для Расіі. НАТО ніколі не заходзіла на тэрыторыю Расіі. Таму я не магу сказаць, што цяпер ідзе новая халодная вайна. Не думаю, што ўсё зайшло так далёка. Але, здаецца, можна акрэсліць выразныя межы паміж адным і другім бокам. І гэта тое, што паспрабаваў зрабіць Пуцін. Ён прыклаў відавочныя намаганні, каб зрабіць гэта адным з падмуркаў сваёй палітыкі. Гэта мы супраць НАТО. І я б сказаў, што мы павінны выступаць супраць такой перспектывы. Але ці не маеце вы адчування, што сцены цяпер будуюцца з іншага боку мяжы? Што пабудовы на мяжы Польшчы і Літвы з Беларусю вяртаюць у памяці вобразы Берлінскага муру і ўвогуле жалезнай заслоны? I'm sure they must do. I mean, that's what it reminded me of when I saw the wall
Я ўпэўнены, што такое ўражанне павінна з'яўляцца. Я маю на ўвазе, што ў мяне самога з'явіліся такія асацыяцыі, калі я пабачыў сцяну на польскай мяжы. Не зблізку, але ў СМІ. Але зноў жа, гэта не абавязкова доўгатэрміновыя рэчы. Я маю на ўвазе, што гэта не пастаянная сцяна. Не падобна, што гэта пратрымаецца 40 гадоў ці нешта ў такім родзе. Я маю на ўвазе, што гэта была наўмысная палітыка Лукашэнкі, каб паспрабаваць стварыць праблему імігрантаў у развязе, ці, скажам так, пагоршыць праблему імігрантаў у развязе, бо яна ўжо існавала. І ўсе гэта ўспрымаюць, я думаю, як нешта створанае штучна. Тым не менш, гэта вымушае Польшчу і Літву зрабіць нейкія захады дзеля ўласнай абароны. Але ўсё адно я не разглядаю гэта як доўгатэрміновую рэч. Я думаю, што ўсё можа змяніцца вельмі хутка, калі цяперашняе кіраўніцтва сыдзе. Я маю на ўвазе, што ніводзін з гэтых аўтарытарных лідараў не вельмі малады. І калі глядзець на доўгатэрміновую сітуацыю ў гэтых дзвюх дыктатурах, дык шмат залежыць ад таго, што будзе пасля іх сыходу. Пакуль не зразумела, што будзе далей. Але я думаю, што ад захаду спатрэбіцца вялікая рашучасць, каб супрацьстаяць Пуціну і працягваць займаць больш цвёрдую лінію, а не проста адмовіцца ад супрацьстаяння, як прапануе Трамп і некаторыя ягоныя памочнікі. As Trump is suggesting and some of Trump's aides are suggesting. Так вы не пагодзіцеся з думкай, што Захад, прынамсі большасць заходніх палітыкаў, прыняў, што Беларусь трывала знаходзіцца ў расейскай сферы ўплыву па той бок сцяны? No, I don't think so. And if you look at the reception of Tsikhanouskaya... Не, я так не думаю. І калі паглядзець на тое, як прымаюць Ціханаўскую, я думаю, гэта паказвае, што гэта не так. Я маю на ўвазе, што яе цёпла віталі ў сталіцах Еўропы і Паўночнай Амерыкі. Я сам хадзіў на сустрэчу з ёю, калі яна прыехала ў Атаву, і быў вельмі ўражаны колькасцю людзей, з якімі ёй удалося сустрэцца і паразмаўляць. І хоць абавязанні ў пляне, скажем так, фінансавай падтрымкі ці дапамогі беларускім арганізацыям за мяжой не вельмі вялікія, я ўсё ж лічу, што яны істотныя. Мяркую, што шмат залежыць і ад згуртаванасці беларускіх арганізацый за мяжой. Таму што палітыкі заўважаюць, калі нехта, скажам, як Цапкала выступае з альтэрнатыўнай структурай, ці калі пазняк кажа нешта прыніжальнае пра Ціханаўскую, што ён робіць вельмі часта. Гэта аслабляе рашучасць заходніх дзяржаваў. Яны кажуць: ну глядзіце, яны ўсе падзеленыя, чаму мы павінны ім дапамагаць? Я лічу вельмі важным, каб беларусы захоўвалі адзінства, нават калі яны не абавязкова згодны з усім, што робіць офіс Ціханаўскай апошнім часам. І гэта праблема знаходжання ў выгнанні. Вядома, што вы, як правіла, маеце падзелы, а не адну арганізацыю. Так бывае з усімі эміграцыйнымі структурамі, не толькі з беларускімі. Так што я ўсё яшчэ спадзяюся з 2020 году, што беларусы сапраўды могуць развязаць гэтую сітуацыю ў доўгатэрміновай перспектыве. Думаю, што гэта магчыма, пакуль захоўваецца палітычная воля. Не думаю, што беларусы цяпер маюць тыя ж падыходы, што былі да 2020 году. І я думаю, што многія з беларусаў усё яшчэ хочуць змены рэжыму. Гэта доўгае чаканне, але я не думаю, што цяперашняя сітуацыя абавязкова назаўжды. It's been a long wait, but I don't think that it's necessarily a permanent situation. Вы ўжо сказалі, што цяперашнія афіцыйныя прэзідэнцкія выбары, на якіх Лукашенка спрабуе пераабраць сябе, не будуць мець вялікага значэння. Ціханаўская мае нейкія падставы сцвярджаць, што яна, верагодна, выйграла выбары ў 2020 годзе, хоць пра іх дакладны вынік сказаць немагчыма, бо немагчыма было арганізаваць належны падлік галасоў. Але як вы лічыце, ці паўплывае неяк гэтая дата на яе падтрымку на Захадзе? Ці можа нехта сказаць, што вось гэтыя 5 гадоў нейкая сімвалічная дата? Маўляў, ёй тады далі мандат на 5 гадоў, а цяпер 5 гадоў прайшло. Well, by way of analogy, the West still recognizes Zelensky and his mandate has gone too. Ну, паводле аналогіі, Захад па-ранейшаму прызнае Зеленскага, а ягоны мандат таксама сышоў, хоць ён фактычна ва ўладзе, а не па-за ўладай. Я не думаю, што гэта абавязкова адбудзецца. У 2020 годзе, вядома ж, не было свабодных выбараў, бо першыя пачатковыя кандыдаты былі або за кратамі, або ўцяклі з краіны. Але тым не менш было зразумела, што Лукашенка на гэтых выбарах, скажам так, не перамог. Мы можам сказаць гэта адназначна. А падчас цяперашняй кампаніі мы маем сітуацыю, калі легітымнага апазіцыйнага кандыдата няма. Лукашенка стварае кандыдатаў, каб гэта выглядала больш легітымна. Цяпер ненармальныя выбары.
Гэта проста інаўгурацыя, толькі пытанне часу, калі Лукашенка будзе інаўгураваны. Так што я не думаю, што гэта нават набывае форму сапраўдных выбараў. Відавочна, што людзей будуць угаворваць галасаваць рознымі звычайнымі спосабамі. Лукашенка набярэ 80% ці 85%, неяк так. Насамрэч гэта не важна. Я не думаю, што людзі па-за межамі Беларусі, магчыма, акрамя Расеі, звернуць на гэта ўвагу. Гэта амаль застанецца па-за полем увагі. Так што не, я не думаю, што ад гэтага становішча Ціханаўскай зменіцца. Will pay any attention to it. It'll almost go under the radar. So no, I don't think Tsikhanouskai's position will be changed by that. Як вы лічыце, ці магчымая нейкая дэмакратызацыя Беларусі і паляпшэнне яе стасункаў з Захадам без радыкальных зменаў у Маскве, без змены ўлады ў Расіі? That's a good question. Well, I think it's possible up to a point. Гэта добрае пытанне. Думаю, што гэта магчыма ў некай ступені. Я лічу, што галоўнае пытанне для Расіі ваенная бяспека. І для Крамля ў пасляпуцінскі перыяд можа быць прымальна, калі ўлада ў Беларусі будзе больш дэмакратычная, але, скажам так, у пэўных сферах прарасейская. Гэта значыць, яна не збіраецца вступаць у НАТО. Ёсць некая гарантыя, што яна не ўвойдзе ў НАТО, што для Беларусі, вядома, зараз у любым выпадку нават не варыянт. І тое, што ў сувязі з развязам абмяжоўваюцца гандлем, а не паўнавартасным далучэннем ці нечым падобным. З палітыкай, што мы ідзем у НАТО, што мы ўступаем у развяз, што мы рухаемся на захад, вы не атрымаеце вялікай свабоды да Беларусі. Не, расійскія войскі былі б у Беларусі праз пару тыдняў. Таксама Беларусь і ўжо ўзяла на сябе абавязанні. Я маю на ўвазе, што вы збіраецеся рабіць з тактычнай ядзернай зброі, што вы збіраецеся рабіць з АДКБ і іншымі ваеннымі саюзамі, эканамічнымі саюзамі накшталт еўразійскай эканамічнай супольнасці, якая па ўсіх гэтых пытаннях пазіцыя Беларусі. На гэтае пытанне трэба будзе выпрацоўваць адказы ў доўгатэрміновай перспектыве. І калі ўлічваць эканамічныя інтарэсы Беларусі, дык немагчыма проста так адрэзаць суседа памерам з Расею і разлічыць, што можна адразу выжыць самастойна. Думаю, што беларусы гэта разумеюць. Але я думаю, што галоўная надзея на змену ў Расіі і на канец гэтага злачыннага рэжыму. Бо гэта ж алігархічны злачынны рэжым. Я маю на ўвазе, што гэта вельмі багатыя людзі, якія зарабілі вялікія грошы на расійскіх прыродных рэсурсах і стварылі для сябе гэтую іерархічную імперыю. Цяпер яны залежаць ад яе, таму што калі яна ўпадзе, яны ўпадуць разам з ёю. Але калі імперыі падаюць, гэта адбываецца вельмі хутка. Можна паглядзець, як хутка разваліўся Савецкі Саюз у 91 годзе. І гэта агулам тычыцца ўсіх імперыяў. Цяпер яны проста пабудавалі яшчэ адну. Але расійская эканоміка прыкладна такога ж памеру, як эканоміка Каліфорніі. Праблема ў тым, што яны маюць зброю. Расія ў вайсковым пляне звышдзяржава, але на гэтым усё. Усё астатняе ў стане блізкім да каляпсу. І ўсё можа абваліцца вельмі хутка, калі забраць у расейцаў магчымасць пагражаць зброяй. Гэта тое, чым мае займацца Захад. Ці будуць гэта спрэчкі з высокімі стаўкамі, мы будзем выкарыстоўваць нашу зброю, мы будзем выкарыстоўваць нашу зброю, ці ўдасца прыйсці да згоды, што гэта немагчыма, што ўвогуле не будзе ніякага свету, калі дайсці да такой стадыі з выкарыстаннем ядзернай зброі. Расіі гэта пакуль удаецца. Калі вы чытаеце твітер Медведзева, дык ён збіраецца ударыць па некім ядзернай зброі амаль кожны тыдзень. Злучаныя Штаты не выкарыстоўваюць гэта, бо Байден не тая асоба, якая будзе пагражаць прымяненнем ядзернай зброі. Пуцін пры ўсіх сваіх недахопах таксама нашмат больш абачлівы. Такое нечаста гучыць у ягоных размовах. Гэта тычыцца людзей у ягоным Савеце бяспекі, а не самога Пуціна. Але ці лічыце вы, што такія заявы робяцца без дазволу Пуціна і без ягонага заахвочвання? Думаю, што гэта робіцца без ягонага заахвочвання, так. Не думаю, што ён раіць рабіць такія заявы, але ён іх не спыняе. Маўляў, яны могуць рабіць такія заявы, але калі такое ідзе з маіх вуснаў, гэта становіцца значна больш сур'ёзным, бо я адзіны, хто кіруе ядзернай кнопкай. Ён гэта ведае. І Захад пакуль адступаў у асноўным праз гэтую пагрозу. Я маю на ўвазе, што гэта сапраўдны адказ на пытанне, чаму адміністрацыя Байдена не адпраўляе ва ўкраіну сучаснае ўзбраенне, ракеты далёкага радыусу дзеяння. Рэч не ў тым, што ён баіцца Пуціна. Рэч у тым, што Байден баіцца ядзернай вайны.
Такім чынам, гэта працавала дагэтуль, нават у такім абмежаваным маштабе. Калі падштурхнуць Расею да краю, што тады адбудзецца? Яна проста упадзе ці зруйнуецца. Ці Пуцін скарыстае ядзерную зброю? І гэта пытанне, на якое ніхто не хацеў атрымаць адказ. Але рэальна Расея цяпер не звышдзяржава. У эканамічным пляне ўвесь гэты перыяд вайны прынёс больш карысці Кітаю, чым Расеі. У выніку гэтага Кітай стаў сусветнай дзяржавай. Таму Кітай мякка заахвочвае Расею працягваць. Which is why China is giving this mild encouragement to Russia to continue. May I reformulate Дазвольце мне перафармуляваць. Ці правільна я зразумеў, што вы не бачыце шансаў на дэмакратычныя змены ў Беларусі, пакуль пры ўладзе Пуцін, а з пасля пуцінскай Расеі ёсць імавернасць такіх зменаў, але трэба ўлічваць заклапочанасць Расеі ў вайсковай сферы і бяспецы. Так? Больш-менш так. Але я б сказаў, што для Пуціна знаходжанне Лукашэнкі ва ўладзе не самамэта. Калі знойдзецца альтэрнатыва, якая будзе задавальняць большасць людзей у Беларусі. І мы гэта бачылі на пачатку выбарчай кампаніі 2020 году. Думаю, тады было шмат здагадак, што некаторыя кандыдаты, якія з'явіліся, могуць быць больш прымальнымі для Пуціна, чым Лукашэнка. І таксама ўсе гэтыя гады было відаць істотнае раздражненне ў стасунках з Лукашэнкам, асабліва праз цэны на нафту і газ, праз усе гэтыя дробныя малочныя войны і іншыя рэчы. Пуцін імкнецца трымаць Беларусь пад кантролем, але ён не абавязкова прыхільны да Лукашэнкі. Аднак я думаю, што перамены ў Беларусі будзе зладзіць нашмат лягчэй, калі Пуцін падзе. Я думаю, што гэта сапраўды адзіная мэта знаходжання палку Каліноўскага ва ўкраіне. Калі мы пераможам у гэтай вайне, падзе Пуцін, калі падзе Пуцін, падзе Лукашэнка. І гэта магчыма. Гэта не гарантавана, але так, гэта стане значна больш верагодным. Вялікі дзякуй. Дзякуй вам. Я нагадаю, што нашым госцем сёння быў прафесар Дэвід Марплз, спецыяліст па Украіне, Беларусі і Расеі. Ён працуе ва ўніверсітэце Альберты ў канадскім Эдмонтоне. З вами быў Алексей Знаткевіч. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім, і гэтак яго пабачаць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.